У неделю означается день яднання народаў Беларусі і Росіі. Менавіта 2 красавіка быў падпісаны дагавор аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Тым самым акрэсліўся курс на паглыбленне інтэграцыйных працэсаў, які адпавядаюць інтарэсам абедзвюх краін. З нагоды надыходзячай каляндарнай даты ў грудні прайшоў урачысты сход. Як прагучала, беларуска-расійскае супрацоўніцтва развіваецца на знешнепалітычнай арэне ў галінах прамысловасці, навукі і культуры. Асноўным дасягненнем саюзнага будаўніцтва з'яўляюцца сацыяльныя гарантыі для грамадзян 2 дзяржаў. Беларусы і расіяне маюць роўныя магчымасці ў атрыманні адукацыі і медыцынскай дапамогі, у працаўладкаванні і выбары месца жыхарства. А самае дарагое – гэта цёплыя брацкія адносіны паміж 2 народамі. Для меня этот праздник особый. Впервые я оказался в Беларуси, только когда начав работу генеральным консулом. И я вижу, как искренне, как от всего сердца белорусы относятся к этому празднику. И мы можем подчеркнуть, что не только в этот день мы дружим. Мы дружим с каждым днем, и с каждым годом наши братские узы становятся все крепче. И никто нам в этом не помешает дружить и дальше.